Кратко, если она папки смотрит, она делает. Иду, я с тобой. Какой целью? Так. Понятно. А как это их фотография? Понятно. Пустите, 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 пустите. Я сюди. Знімай, як я мою ножки. Так. І подрихтую йому зараз ягони облуки. О, молодець. Все. Я нашитаю. А червоний слід? Зараз я смішаю фарбу. Пока воно на місці. Не було твоє? Переводи на воду, вот на эту розовую. Все, и заканчиваем. Белорусская присутность у празе. Яна алегарычная, яна шматзначная. И яна, я думаю, ну вот вырастет человечек с надеей и верой делается для таких людей. Пойдем. Мы наступаем, мы атакуем, бо сами знаходимся ў палоне граху, ксенафобіі, хлусні і ненавісці. Як толькі наша нацыя крыяе, то пытанне Вільні будзе ізноў пастаўлена. І тады нам ізноў спатрэбіцца падняць Сталіна, каб паказаць мэту і прычыну. Ужо і зараз у нас ён паўстае пад выглядам лініі Сталіна, мемарыялу пад Мінскам. Толькі юродзівы мастак, артыст можа казаць пра гэта. А ніводзін дыпламат, палітык і іншыя не скажа вам пра тое. Бо юродзівых мастакоў наш народ вельмі любіць і шмат ім усяго даруе. Будзем спадзявацца, прынясе і на гэты раз. Вера – асноўны чыннік поспеху. Вера ў сваю нацыю, свой народ будзе вырашаць поспех развіцця краін, як вашых, што ўвайшлі ў еўразвяз, так і нас, па той бок новай жалезнай заслоны, што прайшла па нашай заходняй мяжы. Charlie said, it's my point. край, там, дзе вечную песню пяе Белавежа, там, дзе Нёман на захадзе помніць варожую кроў, дзе на ўзвышах наваградскіх дрэмлюць суровыя вежы, і вішнёвыя хаты глядзяцца ў шырокі Дняпро. Ты ляжаш там, дзе сіняя Прыпяць ласкава віецца, дзе Сафія плыве над Дзвіною, нібы карабель, там, дзе сэрца маё з першым крокам, як молат, заб'ецца, калі б нават сляпым ці глухім я прыйшоў да цябе. Што сляпым, нават мёртвым успомню высокія зоры над ракою чырвонай і цьмянай палёт кажаноў, белы ветразь на гордых, на сініх, як мора, азёрах, і бары, акіяны, і неба разлівы ільноў. Дзе мой край, там, дзе людзі ніколі не будуць рабамі, што за поліўку носяць ярмо ў безнадзейнай турме, дзе асілкі хлапцы маладымі ўзрастаюць дубамі, а мужчыны, як скалы, ударыш, і зломіцца меч. Дзе мой край, там, дзе мудрыя продкі ў хвоях паснулі, дзе жанчыны, як радасны сон у стагах на зары, а дзяўчаты, як дождж залаты, а сівыя матулі, як жніўё з паўціннем і добрае сонца ў гары. Там звіняць неўміручыя песні на поўныя грудзі, там спрадвеку гучыць мая мова, булатны клінок. Тая гордая мова, якую і тады не забудзем, калі сонца з зямлёй у апошні заглыбіцца змрок. Ай, дай, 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 дай.